Для мяне родная мова, родная гісторыя, родная зямля, маё жыццё, гаворыць мой сённяшні суразмоўца, пісьменнік Анатоль Бутэвіч. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Так выпала, што наша гутарка якраз у ваш дзень нараджэння. Дзякуй за такое супадзенне. Вось такое супадзенне 15 чэрвеня 1948 года. Хутар Язавец. Вось што гэта? Хутар Язавец – это сапраўднае гняздо маёй свядомасці, майго жыцця, маёй, калі хочаце, асэнсаванасці таго, што было вакол. Як не дзіўна, хоць хутар быў маланаселены, там было хат 20, якія далёка ад адной, але вось гэтая чалавечая еднасць, чалавечая супольнасць праяўлялася на хутары, можа, больш вынікова і выпукла, чым дзе пазней. Бо, напрыклад, усе святы рэлігійныя, калгасныя, зажынкі, дажынкі, закопкі, дакопкі святкавалі ўсім хутарам разам. Збіраліся ў некага ў хаце, часта ў нашай хаце, бо яна была трохі большая. Хоць і падлогі не было драўлянай, была звычайная земляная падлога, збіраліся хутаране, быў у нас свой гарманіст Васіль Кулікоўскі. І гэтыя, як іх назваць, ігрышчы ці сходкі, зборкі былі пастаяннымі і настолькі вясёлымі, забаўнымі, што мы, малыя дзеці, якія там, канешне ж, былі, знаходзіліся, пазіралі на дарослых, як на нейкае дзіва. Яны спявалі, яны танцавалі, яны расказвалі пра свае падзеі, некія прыдумкі выдумлялі. Это было ўсё тое натуральнае жыццё, якое давала разумець: не будзь у баку ад таго, што адбываецца. Тады ты сам увальешся міжволі ў гэты працоўны калектыў. Ну, акрамя гэта, это было яшчэ вялікае палявое раздолле, дзе ад неба да зямлі была маланка, магла біць, дзе зімой магло роўна са страхой накідаць снегу, што нельга было дзверы адчыніць. І гэта было мора жытняе. Жытнёвыя каласы, калі паўставалі і калі ўжо станавіліся спелымі, нагадвалі сапраўднае мора. Ну, а яшчэ ў гэтым моры было іншае мора, якое, можа, не ўсім бачнае. Это былі васількі, валошкі, як я іх называў, ці як называлі ў нас усе. Можа, ад таго і мой літаратурны псеўданім пайшоў, Максім Волошка. Ну, да псевдоніма мы яшчэ вернемся, а вось усё-таки 1948 год. У мяне таксама год нараджэння гэтых, і я хоць вырас ужо на ўскраіне Полацка, у мяне, канешне, было другое крыху дзяцінства, але тым не менш 1948 год. Гэта такая сакральная дата, як для мяне, так і для вас. Так, это сапраўды так. Я быў нават захапіўшыся гэтым, пастараўся паглядзець, што такое 48 год у дачыненні да гістарычных падзей. Вось цэлую старонку выбраў такіх падзей, якія былі звязаны, маглі б быць звязаны з нейкім чынам 48 годам, але назову толькі некаторыя. 48 год – это ўсяго 3 гады пасля вялікай перамогі, пасля вайны. Поэтому нават хутар той, які, можа, непасрэдна да вайны меў дачыненне меншае, бо на хутары немцы бывалі рэдка, але тым не менш, это тая падзея, якая усталявала ўсё наша жыццё пасляваеннае. Акрамя таго, 48 год – это 431 год з часу выхаду першай беларускай кнігі «Біблія», якую выдаў Скарына. Гэта 418 гадоў з дня нараджэння кнігавыдаўца Сымона Буднага, які заснаваў на беларускай зямлі нясвіжскую кірылічную друкарню, дзе выдаваў кнігі па-беларуску. Это ўрэшце 57 год з дня нараджэння Максіма Богдановича, зноў жа, які стаў для мяне маім паэтам любімым, знакавым і тым, якога я праз усё жыццё шанаваў, шаную і, напэўна, буду шанаваць і адкрываць па новай. Здавалася б, яго адзіны зборнічак можна было на памяць вывучыць даўно. А вось яшчэ я нагадаю, што 48 год
я вычытаў гэта таксама. Гэта год устанаўлення дыпламатычных адносін з Румыніяй, Это правда. дзе першым паслом незалежнай Беларусі быў Анатоль Бутэвіч. Это была сапраўды моя першая дыпламатычная праца, хаця можна сказаць, што дыпламатычная была і праца генеральнага консула Беларусі ў Гданьску, дзе я быў таксама. Але паслом і першым паслом сапраўды ў Румыніі давялося быць. І можа гэта для мяне адкрыла зусім новы абсяг і адносін сябе да наваколля і навакольня да сябе. Таму што я не любіў сядзець у кабінеце, а я любіў ездзіць па краіне. І я столькі бачыў цікавага і нават таго, што звязвала нас, нашы землі, нашы гісторыі, якія былі ў даўнасці і часам паяднаныя, і часам агульна мелі сэнс, што гэта ўсё прымушала мяне глядзець на гісторыю як на стваральны суб'ект. І можа не здарма, і Румынія паўплывала на тое, што ў мяне нарадзіліся кніжкі серыі «7 цудаў Беларусі». Бо я згадваў уже, калі мы сустракаліся з паслом Расіі ці паслом іншай якой краіны, і я нагадваў ім пра тое, што адбывалася ў нас, ці называў там Ігната Дамейку, які чылійскам паслу. Ён казаў, дык гэта ж наш нацыянальны герой. А дзе ён нарадзіўся, я пытаўся, на нашай беларускай зямлі. І такіх выхадцаў было вельмі шмат, якія ядналі тады землі, і гэта ўсё да гэтага часу павінна існаваць, бо іначай, калі мы забудземся на сваю гісторыю, мы не здолеем збудаваць дзень сённяшні. Анатолий Иванович, а цяпер вот зноў акунёмся ў тую пасляваенную пару, вёску Вялікая Ліпа, дзе вы ў школе вучыліся, і ваше першае знаёмства з Брэсцкай крэпасці вот у год 80-годдзя вызвалення Беларусі. А я хацеў бы працытаваць вашы радкі. Нізкае сонца люструецца ў вадзе, а яна ўся чырвоная. Я не стрымаўся і кажу настаўніцы: глядзіце, рака ўсё яшчэ крывавіць. Нібыта з яе сапраўды выціскалася кроў абаронцаў. Яны паміралі за тое, каб гэта зямля была вольнай, не ведаючы, дзе зараз немцы, дзе ідзе вайна, дзе якія абставіны. І гэты прыклад, на мой погляд, з'яўляецца важным не толькі для самога пачатку Вялікай Айчыннай вайны, хаця і для яе таксама, але і да сённяшняга дня. Калі мы сапраўдныя патрыёты, мы не павінны баяцца ніякіх перашкод. Мы не павінны думаць пра тое, што нам будзе нешта шкодзіць. Мы павінны рабіць справу карысную для людзей, для краіны, для зямлі, якой мы аддадзеныя. І зноў паўтараю, там былі людзі розных нацыянальнасцяў. Это значыць, не беларуская гісторыя толькі там, а гісторыя ўсяго Савецкага Саюза засведчана. Так, Савецкі Саюз змагаўся супраць немцаў і перамог гэтых фашыстаў. Так што Брэсцкая крэпасць для мяне заўсёды заставалася. А тады это сапраўды была праўда. Больш за тое, яшчэ тады была разбураная эта царква, якая сёння працуе. І там яна была закратаваная, вокны, каб не лазілі людзі, не было небяспекі для іх. І піянеры, якія наведвалі з усяго Савецкага Саюза Брэсцкую крэпасць, вынайшлі добрую звычку. Яны павязвалі на гэтыя краты гальштукі піянерскія. І калі вечарам, над вячоркам, сонца прасвечвала праз гэтыя вокны, а ветер трапятаў гэтыя гальштукі, мне падавалася, это полымя той вайны. Вось яно, тая гарачая кропка, дзе за гэтымі пажарнымі вокнамі змагаюцца патрыёты, змагаюцца не толькі і не столькі за сваё жыццё, як за наша жыццё, наша сённяшняе жыццё. Цяпер ужо настаў час папытацца пра Максіма Волошку. Максім Волошка быў, дарэчы, псеўданім прыдуманы тады, калі я працаваў на высокіх пасадах міністэрскіх, і я не хацеў, каб залежалі мае друкаванні ад пасад. Поэтому я прыдумаў псеўданім, які не расказваў нікому. Быў такі цікавы выпадак. Я надрукаваў апавяданне ў часопісе «Работніца і сялянка», а Марыя Карпенка была рэдактарам тады. Мы жылі ў суседніх дамах. Неяк сустракаю я на вуліцы. Дзякуй за тое, што надрукавалі маё апавяданне. Якое? Я называю. Дык это ж не ты, Максім Волошка. Я говорю, будзем знаёмы, я ёсць Максім Волошка. Ну, яна кажа, ну і дарэмна, назваў бы сябе правільна, дык я бы ганарар, можа, больш выпісана. Кажу, вось дзеля таго і не хацеў гэта рабіць. Так што, сапраўды, Максім Волошка, псеўданім, які выкліканы і творчасцю Богдановича, і Васількамі Волошкамі на маім хутары Язавец. А Максім Богданович, чаму я звязваю яго ўвесь час з гэтай падзеяй? Таму што мне падаецца, пазней, калі я ўжо стаў чытаць, калі навучыўся чытаць, чытаў кніжкі, чытаў Богдановича, мне падавалася, што ён сапраўды бачыў нашу хутарскую зямлю.
Ён бачыў, што на ёй адбывалася, хаця ён жыў значна раней. Ну, вось, Анатолий Иванович, яшчэ одно такое пытанне, якое тычыцца вось таго, што прайшло з таго часу, як мы гаварылі у 2019 годзе, а вось прайшло, відаць, што прайшло з гэтага Відаць, часу. такі сапраўды. І тут мне хацелася б сказаць, ўсё-такі так лёс склаўся ў хутараніна, што ён быў і міністрам, і дыпламатам, і дырэктарам выдавецтва, і займаў высокія пасады, самыя розныя, а што пісьменніцтва нарадзілася пасля таго, як скончылася вось служба, ці яно было ўвесь час? Ну, калі псеўданім Максім Валошка быў звязаны з маёй пасадай міністэрскай, то, значыць, намнога раней нарадзілася, чым зараз. Але вы маеце рацыю. Тое, што зафіксавана, это тое, што перажыта, это тое, што было балючым не толькі мне і прасілася на быць надрукаваным. Мне хацелася данесці і іншым. Тут у многіх кніжках бачыцца тое, што адбывалася на самай справе. Напрыклад, та ж кніжка «Распасажаны дом». Это пра наша хутарское жыццё. Ну, канешне ж, там і мастацкасць ёсць. «Распасажаны дом» это была такая праўдзівая гісторыя, калі мой дзед па маме, які меў сям'ю вялікую, і калі з хутара пачалі перасяляцца яго сыны і дочкі ў вёску, ён свой дом па частках аддаваў дзецям сваім, каб яны маглі пабудаваць і сваю хату. І ўрэшце астаўся сам толькі ў адным пакойчыку, у адным, які быў залам гэтай хаткі. Ён распасажыў дом, яго раздаў на пасаг сваім дзецям. Вось гэта назва гэтага твора. Або тыя ж маё знаёмства з замкамі, якія мяне ўражвалі: Крэўскі замак, Нясвіжскі замак, Гальшанскі замак. Так напісалася кніжкі пра таямніцы Крэўскага замка, таямніцы Нясвіжскага замка. Збіраюся да гэтага часу ўсё яшчэ напісаць пра таямніцы Гальшанскага замка. Адтуль Соф'я Гальшанская, пра якую я напісаў, і вот раман «Каралева не здраджвала каралю» – это менавіта пра яе жыццё, пра яе лёс. Ну, я не ўтрымаюся ад пытання такога, бо я ведаю, як цяжка пісаць, але хочацца пісаць, калі займаешся іншай працай. Вось кажуць, Іван Петрович Шамякін пісаў у прэзідыумах. Калі пісаў Анатоль Бутевич? Пісаў у розны час, але ў мяне была і застаецца да гэтага часу свая традыцыя. Это перавага эмоцый. Калі я нешта пачаў пісаць, я жыву гэтымі эмоцыямі, і мне трэба твор закончыць. І калі я працаваў у Румыніі, можа, найбольш зразумеў, якое было шчаслівае, раздольнае жыццё, тое дзяцінства на хутары. Анатолий Иванович, ну вось кароткая пытанка, не будзем парушаць традыцыі. Першае пытанне, вось вы гаварылі пра Ігната Дамейку, а вось якія тры, хотя б, так сказать, самые основные, самые галоўныя героі вашай землякі? Ну, я б назваў іх, можа, і больш намнога, таму што, калі браць герояў, у гэтым сэнсе не абавязкова гераічныя асобы, якія б мелі там адзнакі гераізму, але ты, якія здзейснілі свае справы. Тут было б справядліва, я лічу, гэта ніякае не падхалімства перад Нясвіжам, это, конечно же, Радзівілы. Так, сярод іх былі розныя асобы, былі добрыя, былі нядобрыя, рабілі добрае і нядобрае, але зноў жа, сёння назаві горад Нясвіж, што будзе згадвацца? Нават далёка за межамі. Замак Нясвіжскі, Радзівілы. Ну і, канешне ж, это паэт Паўлюк Прануза, это, канешне ж, мастак Міхаіл Сеўрук, это ж пазнейшы нават мой знаёмы, мой, можна сказаць, сябар у пэўным сэнсе, Мікола Дзеленкоўскі, які быў і журналістам, і ў канцы стаў пісаць кніжкі, напісаў таксама. Ну вось гістарычная проза. Якія нашы пісьменнікі, на ваш погляд, плённа працавалі і працуюць у гістарычнай тэме? Ну, самы, канешне, знакаміты — это Караткевіч, ягонае апісанне тых падзей, якія адбываліся. Але і іншыя, што Іван Чыгрынаў не займаўся гісторыяй, што ў Барыса Сачынкі няма гісторыі, што няма Максіма Танка гісторыі, не толькі ў вершах, але ў сваіх успамінах, колькі ён пра заходнебеларускае жыццё. А Ян Кабрыль. Можна называць яшчэ дзесяткі імёнаў, дзе будзе тая ж самая гістарычная тэма. І ў ваш дзень нараджэння, якое пытанне вы хацелі, каб я вам задаў? Можа, было б пытанне, якія адчуванні у якога з паэтаў найбольш моцны ў мяне. Я тут мушу прызнацца, што, напэўна, это былі б адносіны да Купалы, да ягонай творчасці.
Это чалавек, які так трагічна пайшоў з гэтага жыцця, але які на ўсю моц уславіў нашу Беларусь, уславіў так, як яна да гэтага часу згадваецца. І мне найбольш блізкія яго словы, ягоная малітва. Я буду маліцца і сэрцам, і думамі, распетаю буду маліцца душой, каб чорныя долі змяцеліцаў шумамі ўжо больш не шалелі над роднай зямлёй. Это Купалавы словы. Это і мае словы, мае адносіны да маёй роднай Беларусі. Ну что ж, яшчэ раз з днём народзін. Дзякую. Жадаю плёну поспехаў і нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшнім маім госцем быў Анатоль Бутевіч, пісьменнік, дыпламат, грамадскі дзеяч. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.